дзеткі, мае краскі. Што хадзіць за многа міль? Можа, лепей замест казкі расказаць вам адну быль? Згодны? Добра. Ну дык вось. Мяне завуць Пракапенка Уладзіслаў. Я вучань 3 Б класа гімназіі нумар 2 горада Мінска. Сёлета я таксама удзельнічаў у маштабным рэспубліканскім конкурсе чытальнікаў «Жывая класіка», дзе стаў лаўрэатам другой ступені заключнага этапу ў сваёй узроставай катэгорыі. Канкурэнцыя была вельмі вялікай, таму што ў конкурсе прынялі ўдзел больш за 13 тысяч вучняў з усёй краіны. Я ведаю, як вы хвалюецеся, і ад усёй душы жадаю, каб конкурс «Чытаем па-беларуску з Ваўком» стаў для вас тым мерапрыемствам, на якім зможаце пазнаць усю моц сваіх творчых магчымасцяў. А вось і мой урывак з верша Якуба Коласа «Савось распуснік». Затаіўся ў кутку наш савось і катку замаўляе зубы для кацінай згубы. Ах ты, коцічак мой, які файны ты. Ой, што за спіначка, ну карціначка. Ідзі, коцік, да мяне, не пакрыўджу цябе. Не. А якія вочкі бачаць сярод ночкі, а якія лапкі, ды як яны цапкі. Ах ты мой каточак, чорненькі насочак, ідзі ж, коцік, да мяне, не пакрыўджу цябе. Не. Атрымлівайце асалоду ад выступлення кожнага удзельніка і абавязкова верце ў свае сілы!